Што сам Гасподзь пры закліку, пры голасе Арханёла і гуку трубы Божай сыдзе з неба, і мёртвыя ў Хрысце ўваскрэснуць першымі. Потым мы, хто застанецца жывы, разам з імі ўзяты будзем на воблаку, насустрэчу Госпаду ў паветры, і так заўсёды з Госпадам будзем. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Шчаслівыя, каго Ты выбраў, прыняў, Госпадзе, памяць іх жыць будзе з пакалення ў пакаленне. Душы іх у шчасці жыць будуць. Хтосьці ведаў, хтосьці не ведаў. Чалавек жыў, чалавек працаваў, чалавек быў сябром, чалавек меў перакананне, чалавек меў веру і нічым не адрозніваўся ад нас. І нічым не адрозніваўся ад тых, которые сёння знаходзяцца не ў так небяспечным храме у. Хрысціянін не зыходзіць назаўсёды. Хрысціянін пакідае па сабе след. На жаль, мы можам канстатаваць, што шмат нарабілі слядоў недарэчных. Але моманту выбару важна, каб мы, недарэчныя, полныя, слабыя, засталіся тымі вернымі пакліканню Божаму, які зноў нас кліча: «Будзьце святымі, як святы Айцец ваш Нябесны. Будзьце праведнымі, як праведны Айцец ваш Нябесны». Гэта значыць, будзьце справядлівымі. Што можа быць прасцей, як быць справядлівым? Не кіравацца антыпатыяй, не кіравацца тым, што нам знешнасць не падабаецца. Думка не падабаецца. Не ўсе людзі аднолькавыя, не ўсе аднолькава разумныя, не ўсе аднолькава адукаваныя. Але гэта не павінна быць для нас, любі Богу браты і сёстры, вырашаючым у адносінах з іншымі людзьмі і з супольнасцямі іншых людзей. Мы павінны быць справядлівымі. Хай Бог дапаможа нам, мілыя Богу браты і сёстры, трываць у гэтым добрым. Хай пачуе нашы малітвы за душу Вітольда, за душы ўсіх замучаных, закатаваных. Сёння будзем таксама маліцца і за тых, амаль 1000 чалавек, якія катаваныя сёння, калі мы тут, хоць і ў холодным храме, але у бяспецы сядзім. Яны церпяць, яны перажываюць, мучацца іхнія сем'і, чакаючы. І гэтая наша малітва, нашай супольнасці, нашага сабору сённяшняга, накіраваная за тых памерлых і за тых жывых, што ў турмах, за іхнія сем'і, якія не менш пакутуюць, чым тыя, што ў турмах. За наша грамадства, якое патрабуе гэтая малітва. Будзьце моцныя сёння ў малітве, будзьце уважныя сёння ў малітве. Сардэчная малітва кожнага з вас. Яшчэ маліўся Богу, што з гэтай святой царквы, знаючы, што туда-сюда ходзяць і спяваюць, і за ўсіх прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе благанца Твайго спаслання. Пасмела зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі свабоднай краіну нашу і наш народ. Мілыя Богу, браты і сёстры, боская літургія завершаная. Зараз усіх вас запрашаем сардэчна на рэцэпцыю і трохі пачаставацца у пачатку царквы, што падрыхтавалі нашыя жанчыны, міраносіцы і што прынеслі нашыя добразычліўцы. Пасля рэцэпцыі а 3-й гадзіне запрашаю вас сардэчна на духоўна-фальклорны канцэрт Існа Трыо. Вы іх ужо бачылі тут і думаю, што вам вельмі спадабаецца. Дзякую сардэчна, хай добры Бог вас благаслаўляе ўсіх. Памажы Божа. Зараз запрашаю на рэцэпцыю на пачатак царквы. Van harte iedereen is welkom naar de receptie bij de ingang van de kerk. Straks om 3 uur, wij